Сардэчна запрашаем на дыскусію. У кожнага ж было такое, так, мы старанна нешта плануем, прадумваем кожны крок, а потым нячае рашэнне ці ўчынак часам зусім, здавалось бы, невялікі і ўсё мяняе. Альбо наадварот, нехта робіць усё, чтоб сапсаваць справу, а план усё роўна ажыццяўляецца, нібы насуперач логіцы. Сёння мы задамо падобнае пытанне, але так бы мовіць у касмічным маштабе, калі гаворка ідзе пра Божы план збавлення, пра які мы чытаем у біблейскіх тэкстах, хто насамрэч за стырном. Так, пытанне сапраўды вечнае. Ці ўсё вызначае непахісную Божая воля, якая, пракладвае сабе шлях праз любыя чалавечыя памылкі і перашкоды, ці ж наадварот, усё трымаецца на нашым свабодным выбары, на нашым так ці не сказаным Богу ў канкрэтны гістарычны момант. Сёння, апіраючыся на урывкі з кнігі прарока Ісаіі, паслання да рымлянаў і Евангелія паводле Матвея, я паспрабую давесці, што галоўны акцэнт гэтыя тэксты робяць менавіта на суверэннай ініцыятыве і непахіснай вернасці Бога, вернасці, якая мацнейшая за любую чалавечую слабасць. А я, у сваю чаргу, паспрабую паказаць, што тыя ж самыя тэксты падкрэсліваюць, наколькі вырашальную і, я б сказала, незаменную ролю ў гэтым плане адыгрывае свабоднае і свядомае рашэнне чалавека, што без нашай згоды нават Божы план застаецца толькі, магчымасцю. Добра, тады давайте пачнём з, мабуть, самай драматычнай гісторыі цара Ахаза в кнізе прарока Ісаі. Для мяне гэта, проста яскравейшы прыклад таго, як Божы план прабіваецца насуперэч чалавечаму, скажам шчыра, глупству і нявер'ю. Трэба ж разумець, у якой сітуацыі апынуўся Ахаз. Ён быў літаральна заціснуты ў лішчанках. Два суседнія царствы патрабуюць ад яго далучыцца да іх кааліцыі супроць тагачаснай звышдзяржавы Асіріі. Адмовішся, яны цябе знішчаць. Далучышся, цябе знішчыць Асірія. Проста жудасны выбар. І вось у гэты момент панікі да яго прыходзіць прарок Ісаі і кажа: «Не бойся, проста даверся Богу, папрасі ў яго знак, любы знак, хоць з глыбіны пекла, хоць з вышыні нябёсаў». І што робіць Ахаз? Ён так пабожна адказвае: «Не буду прасіць, не буду спакушаць пана». Гучыць вельмі набожна, але ж па сутнасці гэта адмова ад веры. Менавіта. Гэта такая фальшывая пакора. Насправжы ён ужо ўсё для сябе вырашыў. Ён робіць стаўку на палітычны саюз з Асірыяй, становіцца яе васалам і, як сведчаць іншыя крыніцы, нават прыносіць у ахвяру уласнага сына, каб задобрыць язычніцкіх багоў. Гэта, поўны крах даверы. І што робіць Бог у адказ на гэты акт глыбокай невернасці? Ён не кажа: раз ты так, то план адмяняецца. Не, ён кажа: «Добра, ты не хочаш прасіць знаку, тады я сам дам табе знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дадуць яму імя Эмануэль, што азначае «з намі Бог». Разумееце, Божы план збавлення прыцякваецца не дзякуючы веры цара, а насупареч яго татальнаму недаверу. Божая вернасць абяцанню даданаму дому Давіда аказваецца мацнейшай. А я падхожу да гэтага зусім з іншага боку. Для мяне ключавая гісторыя тут гэта гісторыя Юзафа з Евангелія паводле Матвея. Тут мы бачым дыяметральна супроцілегую сітуацыю. Калі ў выпадку Ахаза Божы план рэалізуецца насуперач рашэнню чалавека, то тут увесь Божы план літаральна завісае ў паветры і залежыць ад аднаго адзінага рашэння аднаго сціплага цесляра. Давайте удумаемся. Юзаф даведваецца, што яго заручоная нявеста цягарная. Паводле закону ён меў поўнае права абвіняваціць яе ў пералюбе, што, ведаеце, магло скончыцца для яе забіццём камянямі. Але ён, як кажа тэкст, быў чалавекам справядлівым і вырашыў проста тайна яе адпусціць. Што само па сабе было актам міласэрнасці. Так. Безумоўна. Але давайте паглядзім на наступствы. Калі б ён так зрабіў, Ісус, народжаны па-за шлюбам, не быў бы законным сынам Йозафа. А гэта ж не проста нейкая юрыдычная фармальнасць, гэта азначала б, што Ісус не належаў бы да роду Давіда. Уся прароцкая традыцыя, якая стагоддзямі казала, што Месія павінен паходзіць з царскага роду Давіда, разбурылася б у адно мгненне. Увесь праект збаўлення апынуўся б пад пагрозай зрыву за аднаго ціхага, разважлівага рашэння. І менавіта таму, што Йозаф сфармаваў гэты праект, як кажа тэкст, з'яўляецца анёл.
Божае ўмяшанне – гэта адказ на свабоднае чалавечае рашэнне, якое магло стаць фатальным. Яго паслухмянасць ён зрабіў, як загадал яму анёл, гэта ж не робат, які выконвае праграму. Гэта свядомы выбар, які ратуе ўсю гісторыю збаўлення. Я бачу логіку так, але мне здаецца, ты ігнаруеш тое, як сам евангеліст Матвей інтэрпрэтуе гэтыя падзеі. Пасля ўсяго апісання ўнутраных ваганняў Юзафа ён робіць выснавак. А ўсё гэта адбылося, каб споўнілася слова пана, сказанае праз прарока. Для Матвея, як мне здаецца, главны герой гэтай гісторыі не Юзаф і яго свабода волі, а Божае слово і яго неўхвільнае выкананне. Юзаф, пры ўсей павазе да яго справядлівасці, з'яўляецца, інструментам у руках провіду для рэалізацыі таго, што было прадказана за сотні гадоў да яго. Фокус не на чалавечай драме, а на боскам сцэнарыі. І гэта, дарэчы, вяртае нас да Ахаза. Ягоны выбар меў катастрафічныя палітычныя наступствы для юдэі, безумоўна, але ён не смог сарваць план збавлення. Бог проста абайшоў яго невер'е і працягнуў сваю лінію. Пачакай, але называць Юзафа проста інструментам – гэта значыць абясцэньваць усю глыбіну таго, што адбылося. Уяві сабе яго стан. Гэта ж драма шекспіраўскага маштабу. Твой свет разбураецца, і ты павінен прыняць рашэнне, якое вызначыць не толькі твой лёс і лёс тваей каханай, але, як аказалася, і лёс усяго свету. І ты робіш выбар на падставе сну. Гэта патрабуе неверагоднай мужнасці і даверы. Калі б яго свабоды не мала рэальнага значення, навошта тады ўвогуле ўся гэта гісторыя з анёлам? Бог мог бы проста ўладкаваць усё інакш, але ж ён гэтага не робіць. Ён чакае згоды чалавека. І это не адзіны прыклад. Паглядзі на пасланне да рымлянаў. Павел кажа, што яго апостальства мае на мэце прывесці да паслухмяснасці веры ўсе язычніцкія народы. Ось гэта паслухмяснасць веры – это ж не аўтаматычны працэс, гэта патрабуе свабоднага адказу. Як адзначаецца ў каментары да тэксту, нават вітанне ласкавым і мір выкарыстоўвае форму, якая паказвае на нашу свабоду, бо мы можам прыняць гэтыя дары, а можам і адкінуць іх. Божая прапанова заўсёды чакае нашай згоды. Гэта цікавы момант, дарэчы, але я б інтэрпрэтаваў паслухмянасць веры крыху інакш. У біблейскім кантэксце, як тлумачыцца ў матэрыялах, паслухмянасць, вось гэтае грецкае хапакоя, гэта не столькі рабская пакора, колькі даверлівае слуханне. Гэта пастава чалавека, які прызнае, што ёсць мудрасць большая за яго ўласную і давяраецца ёй. Гэта не выбар паміж двума роўнымі варыянтамі, як у краме. Гэта хутчэй акт даверу да таго, хто ведае лепш. Возьмем, да прыкладу, Псальм 23. Хто ўзыдзе на гару пана? Адказ. Той, у каго рукі нявінныя і сэрца чыстае. Але што такое чыстае сэрца? Каментар тлумачыць, што гэта сэрца без сумесі, цалкам адданае аднаму Богу, не падзеленае паміж Богам і ідаламі. Мне здаецца, такі стан гэта не столькі вынік нашых гераічных намаганняў, колькі дар Божай ласкі. Гэта стан, які дазваляе нам прыняць Божае благаславенне, а не ўмова, якую мы павінны выканаць, каб яго заслужыць. Не, тут я не магу пагадзіцца. Ты кажаш, што чыстае сэрца – это дар. Але ў тым жа псалме даецца канкрэтнае вызначэнне. Гэта той, хто не аддае душу сваю ідалам. Гэта актыўнае, свядомае дзеянне, гэта адмова, гэта выбар. Выраз «не падымаць сваю душу да ідалаў» азначае не маліцца ім, не служыць ім, не спадзявацца на іх. Гэта ж цэнтральная тэма ўсёй гісторыі Ізраіля, пастаянная барацьба з ідалапаклонствам, спакусы пайсці больш лёгкім, больш зразумелым шляхам. Прарокі стагоддзямі заклікалі народ зрабіць гэты выбар. Вернасць – гэта не статычны стан, які ты аднойчы атрымаў. Гэта дынамічны працэс, штодзённае рашэнне. І калі вярнуцца да Матвея, там ёсць яшчэ адна вельмі важная дэталь. Ты пра пераклад прароцтва Ісаі? Матвей цытуе неарыгінальны яўрэйскі тэкст, дзе выкарыстоўваецца слова «алма» – «маладая женщина», а грэцкі пераклад «септуагінту», дзе стаіць слова «партенос» – «нявінніца, дзева». Гэта ж не проста лінгвістычная дробязь. Гэта паказвае, як на працягу стагоддзяў у свядомасці людзей, якія чыталі і перакладалі гэтыя тэксты, паглыблялася разуменне Божага плана.
Божий план не спусціўся з неба ў гатовым заархівіраваным файле. Ён раскрываўся паступова праз чалавечае асэнсаванне, інтэрпрэтацыю, малітву і, ўрэшце, праз свабоднае рашэнне канкрэтных людзей, як тых перакладчыкаў у Александріі, так і самога евангеліста Матвея, які вырашыў выкарыстаць менавіта гэтую версію, каб паказаць унікальнасць нараджэння Ісуса. Добра, я згодны, што разуменне плана развівалася, але сам план, яго сутнасць, заставалася незменнай. У пасланні да рымлянам Павел кажа, што добрая навіна была аб'ячана Богам загадзя праз прарокаў ягоных, а пра Ісуса кажа, што ён быў устаноўлены як сын Божий у моцы, праз уваскрасенне з мёртвых. Звярні ўвагу на пасіўныя дзеясловы. Аб'ячана, установлена. Усё гэта акты боскай волі, якія адбываюцца па-за чалавечым кантролем. Уваскрасенне Хрыста – это не вынік калектыўнай веры вучняў, гэта суверэнны акт Бога, які пераварочвае ўсю чалавечую логіку і гісторыю. І менавіта гэты акт з'яўляецца цэнтрам і гарантіяй усяго плана. Але нават гэты цэнтральны акт патрабуе чалавечага сведчання, чалавечага прыняцця. Без апосталаў, якія пайшлі і распавялі пра гэта, уваскрасенне засталося проста падзеяй у маленькай правінцыі Рымскай імперыі. Божы план мае патрэбу ў чалавечых нагах, каб ісці па свеце, у чалавечых вуснах, каб быць абвяшчаным. І кожны чалавек, які чуе гэтую вестку, зноў стаіць перад выбарам, паверыць ці не. Бог не прымушае, ён даверыў свой план чалавеку. Гэта ж неверагодны рызык з яго боку. Ён паставіў усё на нашу свабоду. Я б сказаў, што гэта неверагодная ўпэўненасць у сваёй моцы, што нават самая вялікая чалавечая памылка ці зрада не здольная сарваць тое, што ён задумаў. Гэта і ёсць галоўная суцішальная вестка гэтых тэкстаў. Паглядзі, мы абмеркавалі некалькі гісторый. Цар ідалапаклоннік, які ледзь знішчыў будучыню свайго роду, праведнік, які вагаўся і быў гатовы парушыць ланцуг законнага ўспадкавання, народ, які ўвесь час змагаўся са спакусай, і незагледачы на ўсё гэта, Божий план збавлення неўхільна рухаецца наперад. Чалавечыя дзеянні ствараюць напружэнне, драматызм, але не могуць змяніць канчаткавы вынік, які гарантаваны выключна Божай вернасцю. А для мяне главная вестка ў тым, наколькі высока Бог цэніць нашу свабоду. Ён не хоча марыянетак, ён хоча партнёраў. Рашэнне Юзафа, вера Маріі, адказ народаў на добрую навіну – гэта не другасныя дэталі і не проста элементы сцэнару. Гэта неабходныя ўмовы, без якіх Божий план застаўся бы абстрактная ідэя. Нашы рашэнні, нават самыя ціхія і непрыкметныя, маюць касмічнае значэнне. Мне здаецца, што твая пазіцыя, хоць і суцяшальная, робіць чалавека проста гледачом у тэатры боскай гісторыі, а я лічу, што мы акцёры на сцэне. Улічваючы ўсё сказанае, я па-ранейшаму перакананы, што асноўны лейтматыў этих тэкстаў – гэта надзея, заснаваная на Божай ініцыятыве. Гэта яна з'яўляецца тым якарам, які трымае карабель гісторыі збавлення, нягледзячы на любыя штормы чалавечых рашэнняў. Чалавечы фактар важны, але ён невызначальны. Вызначальнай з'яўляецца Божая вернасць свайму слову. Я ж застаюся пры сваім. Гэтыя апавяданні паказваюць, што Бог свядома абмежаваў сябе, зрабіўшы свой план залежным ад чалавечай згоды. Гэта не прымяншае яго велічы, а наадварот, паказвае яе па-новаму як веліч любові, якая не прымушае, а запрашае да супрацоўніцтва. Менавіта ў гэтым далікатным узаемадзеянні, у гэтым дыялогу паміж Богам і чалавекам і адбываецца самае галоўнае. І вось што цікава. Здаецца, самі біблейскія тэксты ўтрымліваюць у сабе абодва гэтыя погляды адначасна. Яны не даюць простога адказу. З аднаго боку Божий суверэнітэт, які ўсё кантралюе, а з другога незаменная вырашальная роля чалавечага выбару, і абодва гэтыя сцверджанні падаюцца праўдзівымі. Магчыма, глыбіна таямніцы, якую прапануюць нам гэтыя тэксты, заключаецца не ў тым, каб выбраць адзін з бакоў, а ў тым, каб навучыцца жыць у гэтым плённым напружэнні паміж імі. Гэта і ёсць прастора для веры.